Катастрофа. Пишу по обеде, а 24 кастрычніка выехали, бо аказалася, што нямецкія акопы пустыя. Начою немцы цішком уцяклі. Едем. Восеннае сонца спокойно гуляе. Ветраки млыны заснули пустынна. Аднак там, тут пачынаецца сонны рух. Жыхары, як пчолы, вясною з вулля асцярожна выпаўзаюць. Во, збоку шашы калдыбае вольны чалавек, падняў зямлі каску, раздушаную колам, падзяржаў двума пальцамі і кінуў у канаву. А двое хлопцаў збіраюць гільзы, паднялі паламаную стрэльбу, але ўбачылі салдатаў, кінулі і пабеглі ўцякаць. На гаці ў яме ляжыць здохлы конь, раздуўся, як гара, і ўжо смярдзіць, а ў багне пакінута пустая снарадная скрынка, на ўзгорку доўгая алея старых ліпін, дзеля чагось без жаласці ссечаных. Цягнуцца акопы немцаў, у іх пярыны, лаўкі, сталы, абляшаныя печкі, гаршкі з літоўскіх хат. Валяются пляшки, гарахвяныя кансервы, папера ад шакаладу, пачкі патронаў, цэлыя кучкі гільзаў, цягнуцца рады драцяных загародак і знаёмыя мясцовасці. А вось тая горка з дрэвамі, па якой мы палілі 4 жніўня. Засмучэнне і трывога на сэрцы, не пацяшае перамога. Сумныя малюнкі, крыжы на полі, на краях лесу, ля дарогі за канаваю, змывае дождж слабыя карандашныя напісы. Тут пакояцца рускія воіны, забітыя пры здабыванні горада Сталюпэніна 4 жніўня 1914 года. Відаць, у адной магіле пахаваныя немцы, бо на адной з іх стаіць другі крыж з напісам «Тутака покоятся германские воины, забитые при обороне места С 4 жніўня 1914 года. Яшчэ колькі сігоў і дошка. Магіла воінаў яўрэяў. Іншыя крыжы са звязаных кіёчкаў. І ўжо пахіліліся, і ўжо борзда заваляцца. І згубіцца месца апошняга супакаення воіна. А 25 кастрычніка. Учора заначавалі рана, яшчэ відным вечарам. Сяння выехалі ў 8 гадзін раніцы. Пішу на прывале. Прапаршчык Валк, латыш, даў мне учора вялікі, фунты на 2 ці болей кавалак беленькага хлеба. Я даў патроху кожнаму тэлефаністу, сам толькі пакушаў і кавалачак схаваў у ранец. Цераз малы час шчупянуўся. Няма. Хацеў зрабіць скандал, але раздумаўся, пакінуў так, думаў на Яхімчыка, думаў на старшага,
А хто яго ведае, хто так пажартаваў? Адусюль на нямецкай зямлі вее на мяне нейкім мёртвым пахам. Чую мярцвечыну, хоць ты што. Надта спакойна расселіся мы на чужой зямлі, на воку ворага. Быць жа не можа, каб за намі не сачылі. А мы сабе душым кур, варым парасяціну. Ой, нядобра. Начальства ведае лепей за вас, скалоў за гэткія развагі старшы мяне і беленькага, але і сам хаваў у голасе нездавальненне справамі і трывогу. Сяння гадзіне а 10 пачалося. Едзем спакойна. Раптам ні з таго, ні з гэтага. Пухсь! Лёгкая шрапнелька над самай батарэяй. «Немцы! С правага боку!» Тут жа на дарозе зняліся з перадкоў і пастроіліся к бою. Камандзір узлез на перадок і стаяў з біноклем у руках, загарадзіўшыся так-сяк арудзійным шчытом. Стаім. Нічога не відаць, не чуваць. Пяхота некуды бяжыць з дарогі. Ах, гэтыя разведчыкі! Зноў колькі шрапнелек расплылося белымі кудравымі клубочкамі. Мне зрабілася ворашна. «Нас абкружаюць!» Сее нейкі пехацінец паніку. «Камандзір нашай дывізіі, нямецкая морда, небось ведае, што робіць!» Ці ж можа быць? Генерал-лейтенант Н? Гэткі горды, стройны на кані з задраною галавою? Сівая бародка! Няўжо палон? Незвычайна яскрава спамінаю ўчарашні сон. Я у сваёй вёсцы. Чырвоныя, чырвоныя, аж чорныя сліўкі ля паўлюковага саду, на зямлі, на вуліцы, ля плота. Ідзе Максім, салдата-захаронка сын, з ім яго жонка. І ў яе на ўлоні іх свавольны дзіцёнак, і нейкі кот драпае яму яго дзяціны твар. Я з імі здароўкаюся, як заўсёды ў нас вядзецца, але абмінаючы іх заўважаю, што адна нага ў мяне, як быццам карацейшая. Атрымаюся героем. Пайшоў. Сустрэўся з сваёю даўнюю сімпатыяй Зенаю, сястрою гэтага самага Максіма, прапусціла мяне пільна вачмі, а я быццам нічога і не заўважыў. Усё зноў сціхла. Ніхто нічога не ведае? Адкуль? І хто страляў? Што такое? Камандзір наш нездаволена гамоніць пра нешта з камандзірам дывізіёна? Той разводзіць рукамі? Строімся, супакойваемся, едзем далей. Тэлефонкі з камандзірам наперадзе. Перад намі ідзе батальён пяхоты, за намі таксама. Зноў усё спакойна. Толькі ліха нагнала зайцоў. Адкуль іх столькі? Адзін кінуўся якраз цераз дарогу. Камандзір пераксціўся і дзеля чагось збочыў адзін без ардынарца і разведчыкаў і паехаў далёка ад дарогі ўправа. Мы едзем дарогаю далей, а ён захацеў, мусіць, абмінуць, што заяц перабег дарогу. Стаім, а зноў нейкая трывога, далёка спераду на дарозе. Чаго чакаем? Камандзір некуды паехаў, старшым. Што гэта дзеецца? Нешта ды не так. Трывога. Трывога спавівае сэрца тамучым нечым.
дзённіка. Зноў пішу, калі мінулася пасля таго шмат дзён. Троху супакоіўшыся, мы паехалі далей. Наўкола нас усё было ціха, маўчала пустое восеннае поле, маўчалі бязлюдныя, разбураныя нямецкія сялібы, абгарэлыя рэшткі каменных сцен, заснулі цішою горкі, зрытыя акопамі. Нехта нам казаў, што абстралялі нас немцы з лёгкай гарматкі, падвезенай на аўтамабільнай платформе па шашы. Такое тлумачэнне ўсіх нас раздражніла. А дзе ж была наша разведка? Аб чым клапоціцца начальства? Ехалі далей. А неўспадзеўкі ляціць па полі к батарэі, як віхар ці бомба раз'юшаны казак, без шапкі, расхрыстаны, мокры ад поту, забадраным да крыві бокам у коня. «Дзе начальства?» – грозна крыкнуў ён нам, укапаўшы з разбегу коня нагамі ў зямлю. Камандзір наш сам паспяшыў к яму. «У чым, казак, справа? За вярсту адгэтуль наступае нямецкая пяхота!» Як громам выпалі ў нас і паляцеў далей. Я не магу ўздумаць, як што потым рабілася. Бачыў толькі спалоханыя твары пехацінцаў нашага батальёна, што заляглі пад горкаю, а некаторыя дзяўбалі замёрзлую зямлю лапатачкамі, каб зрабіць сабе ямачкі. Чуў нейкія крыкі, каманду ці што. Дзесь з левага боку і спераду разлягліся ў паветры першыя рэдкія стрэлы з вінтовак. Батарэя скацілася з дарогі ўніз, к вузкай, але глыбокай і быстрай рэчачцы, за сажняў 100 ад дарогі. Перадкі батарэйныя кінуліся ўздоўж рэчкі, каб перабрацца на той бок. Ездавыя кінжаламі секлі альшэўнік, каб хоць троху накідаць у рэчку мост пераправу. Мы не паспелі ні выкапаць акопаў, ні правесці тэлефона ў дывізіён. Батарэя зараз пачала страляць, і я мусіў дрыжачымі ад раздражнёнасці і трывогі рукамі запісваць каманду. Камандзір узлез наперадок ва ўвесь свой вялікі рост і з біноклем у руках камандаваў. Хацелася пакланіцца перад яго геройскай постаццю, гатовай мішэнню для ворага. Над намі закруціўся аэраплан і пачаў кідаць на нас нейкія бліскучыя ў паветры стужкі, паказваючы сваім, дзе мы. Калі я троху адумаўся, гул адбою гарматнага, кулямётнага, вінтовачнага заглушыў усё. Батарэя апынулася пад абстрэлам. Альшэўнік гутаўся і крышыўся ад снарадаў. Галлё сыпалася ў рэчку, з усіх бакоў гудзелі над галавою кулі. Потым зашпэкалі і зларадасна захвюкалі шрапнелі. Пачуў я стогнуць ранены, убачыў мімаглядам, гледзячы ў запісы камандаў, што цягнуцца некуды ілюзі ў крыві, убачыў санітараў з чырвонымі крыжамі на рукавах і палатняныя насілкі. Да мяне падпоўз бела сінявы з мукай у вачах наш старшы тэлефаніст і папрасіў, каб я завёў яго на перавязачны пункт. Я кінуў пісаць. На што цяпер пісаць, падумаў я, і з вялікім трудом павёў яго ўздоўж рэчкі, не знаходзячы пераправы. Тут у норках пад берагам сядзелі пехацінцы з нашага батарэйнага прыкрыцця. Некаторыя быццам тыя страусы былі, схаваўшы галаву у ямку. Адзін пехацінец спасобіў мне весці старшага, бо старшы ледзьве пераступаў нагамі. Ён быў ранены куляй у спіну між самых лапатак і балюча стагнаў. Калі гэтак ішлі, пехацінец заўважыў у сябе на боце кроў, потым закульгаў ад болю, але не кінуў весці старшага са мною далей. Мы ўжо аддаліліся ад батарэі на добрыя гоні, падарожжа здалася страшэнна доўгаю і цяжкаю,
І ўсё ж мы не знайшлі яшчэ перавязачнага пункта. У другім баку мы ўбачылі, што едзе шпітальны фургон, і скіраваліся туды напрасцень па полі. На нашу радасць фургон спыніўся. На ім шалохалася на кійку палатнішча з чырвоным крыжам. І я, чуўшы пра міжнародныя законы вайны, з уцехаю падумаў, што тут ужо нас не абстраляюць. Аж як толькі мы падышлі на сажняў паўсотню ад фургона, побач з ім бухнуўся і страшэнна разарваўся чамадан, узняўшы гару зямлі ў велькі з добрую хату і абняў усё чорным смярдзючым дымам. Зазвінелі, загулі асколкі. Адзін конь заваліўся і задрыгаў нагамі, другі стаў ірвацца на дыхі. Нам трэ было б зараз легчы, а мы пнуліся на ўсю сілу да фургону, як бы ратунак для нас быў у фургоне. Потым я агледзеўся, што пехацінца з намі няма. Ён ляжаў адзаду. Зараз выскачылі з фургона санітары, схапілі без усякага жалю самлелага старшага і ўкінулі яго ў фургон. «І той варушыцца!» — крыкнуў адзін санітар таварышу і пабег да пехацінца. Схапіў яго пад рукі адзаду і задам, бегучы да фургона, прывалокі яго. І яго ўкінулі ў фургон. Фурман адрэзаў раменні на забітым кані, сеў верхам на другога, засморгаў рукамі і нагамі, і вялізны фургон на адным кані шалёна паскакаў ад мяне па полі. А я кінуў туды вокам і пабег назад, колькі меў сілы. Я бег і перакідаў з рукі ў руку шашку і рэвальвер старшага, каб здаць іх, прытаміўся. Аж недалёчка ад батарэі ў глыбокім раўку убачыў батарэйнага трубача з трубою, з кутасамі на плячы, якую ён заўсягды насіў пры сабе, але ні разу ад самага лагера не іграў. «Заіграе адбой, як скончыцца вайна», — жартавалі часам салдаты. «Трубач павінен знаходзіцца там, дзе камандзір. Чаму ж ён тут хаваецца?» — прыйшло мне цяпер у думку. Аднак я з радасцю, што не адзін ужо прысеў ля яго і са смакам зацягнуўся цыгаркаю з яго махоркі. Троху пагадзя, я сказаў яму, што мы ж павінны зараз ісці на батарэю. Сам першы я не ішоў, і яго таксама быццам што прыкавала да зямлі, хоць ён і чуў нейкі сорам і не глядзеў мне ў вочы. Потым ён больш асмеліўся і супакоіў мяне і сваё сумленне тым, што ўсё роўна мы цяпер там нічога не пасобім, што батарэя прапала. Дык нашто нам дарма лезці ў пагібель? Скурыўшы яшчэ па адной папяросцы, мы, аднак, неўзабаве пачулі страшэнную нуду, нязносную адзіноту і радыя прычыне, што адзін снарад трапіў і ў наш равок, сарваліся і пабеглі туды, дзе павінны былі быць з усімі разам. Усё ж прыкрасць за тую маладушнасць так і засталася у мяне на сэрцы. Падыходзячы да батарэі, я заўважыў, што агонь зрабіўся як бы лягчэйшы, ці, лепей кажучы, выясніўся і стаў нармальным, прызвычайным. Затое боль сціснуў мне сэрца, калі я надышоў на абрыве рэчкі на два трупы нашых ездавых са сцятымі ў руках бізунамі, убачыў разбітую перакуленую тэлефонную двухколку, а далей цэлую запрэжку забітых коней, кіненую снарадную скрынку і раскіданыя гарматныя патроны. Пехацінцы з прыкрыцця падбіралі патроны і неслі на батарэю, а з імі хадзіў наш прапаршчык Латыш Валк. Маладзенькі белабрысы хлопец і прасіў: «Насіце, братцы, насіце!» Я прылажыў руку да казырка і па-дурному спытаўся: «Ваше благароддзе, а што мне рабіць?» «Што хочаце!» — безуважна заняты сваімі думкамі адказаў ён. Я ўбачыў, як цяжка слабенькаму пехацінцу несці патронны латок, бляшанку з 4 снарадамі, схапіўся за другую ручку і паняслі ўдвух. Я раней ніколі не насіў і не ведаў, што яны гэткія цяжкія. Мы на сілу перабраліся па кладцы на другі бок рэчкі, ледзьве не зваліліся ў ваду, але я быў зноў на батарэі. Агонь значна было пацішэў.
Батарэйцы паспелі, працуючы на пераменку, выкапаць равочкі ў пояс чалавека. Успомніўшы на свой абавязак рысаваць план пазіцыі, я ўзяўся за гэта і разгледзеўся, што нашы перадкі стаяць на адным беразе з батарэі, не дужа воддаль ад яе, у зацішнай нізінцы. Камандзір стаяў, як і раней, на адным кінутым тут перадку з біноклем пры вачах. Раптам ён саскочыў на зямлю і слабым, нейгім, першы раз чутым мною яго голасам шыбка сказаў капітану: «Антон Антонович, бяда з правага боку, 4 гарматы стаўце пад простым кутом». Я быў блізка і пачуў. Словы тыя абпяклі мяне. А камандзір, падхапіўшы полы шыняля, сам кінуўся да бліжэйшай гарматы і схапіўся за кола разам з усімі. У момант адна палова батарэі страляла, як і дагэтуль, проста к фронту, а другая ў правы бок пад кутом у 90 градусаў. Я ўгледзеўся туды, ў правы бок, адкуль мы раніцаю ехалі, а цяпер туды стралялі, і ўбачыў бліжэй, як за вярсту, калону коннікаў. Спярша можна было падумаць, што гэта едуць нашы казакі. Ажно зараз 4 нашы гарматы засыпалі іх шрапнелямі, і яны зніклі за будынкамі. Гэта была нямецкая кавалерыя, што я са страхам зразумеў. Калі яна перастала ляцець на нас, агонь нямецкіх батарэй падужэў. Ці так толькі здалося, а што далей, то станавіўся ўсё дужэй і дужэй. Нас засыпала снарадамі, якія ляцелі цяпер не толькі проста з фронту, але і з правага боку. Я ж быццам трошку справа ззаду. Кулямётныя і вінтовачныя кулі ляцелі міма нас сляпцом, затое артылерыйскі абстрэл выдаваўся яшчэ страшнейшым. Памятаю, не столькі дзеля праўдзівыя патрэбы, колькі дзеля таго, каб некуды пасунуцца, я пайшоў палаткі яшчэ раз. Пад круцейшым беражком шмат ляжала перавязаных раненых батарэйцаў і пехацінцаў. Санітары ўсё няслі і няслі новых. На санітараў пакрыкваў наш лысы фельчар Лябёткін з шапкай на бакір і заблітаю няўмыслі йодам рукою. Я нёс латок удваіх з нейкім старым барадатым пехацінцам. Нёс не столькі ён, колькі я. Ён толькі цягнуўся, учапіўшыся за ручку, але ішлі даволі шчасна. Заставалася нам да гармат, як хлопчык можа дамахнуць шубіную, аж тут наляцела чародная бура агню. Латок вываліўся з нашых рук. Дзе падзеўся барадаты, я не заўважыў, бо сам умільгам рынуўся ў арудзійны копчык. Там поўна прылягло нумароў, і маё прыбыццё іх не ўсцешыла, бо і так не было куды дзецца, але колькі маглі, паціснуліся. Я прымасціўся з крайчыку, утуліўшы між іх галаву і плечы. Нумары са смуткам шапталіся, што ў некалькіх нашых гарматах збіты прыцэлы, у адной заскапіўся патрон, у другой яшчэ нешта нядобрае і няма як страляць. І праўда, калі я прыслухаўся, батарэя жудасна маўчала. З правага флангу над самаю нашаю галавою са свістам праносіліся шрапнелі, аднак пераляталі дальш. З фронту ж гудзелі і па абодвух берагах рэчкі грэхкалі гранаты. Шаропкі ад гранаты вынішчалі батарэю. Калі да начы не забяруць, можа, выберамся жывыя, пачуў я размову. У гэты самы час з гукатам і грукатам ударыўся снарад блізюхтанька на тым месцы, дзе мы кінулі латок, не далей. Балючы момант чакання, і пасыпалася камкамі зямля, зазвенелі меншыя і загудзелі большыя асколкі. Мяне штось дужа стукнула у правае сцягно, аж троху падкінула мяне. Я падумаў, што ударыла адляцеўшым каменем ці мёрзлым камком зямлі. Шчупнуў рукою. Мокра. Зірнуў. Кроў. І млявасць пайшла па целе, акрануў нагою наўмысле, каб ведаць, дык адзеравянела.
Як бывае, што заседзіш і замлее, я агледзеўся. А дзе ж той камень, што так дужа рэзнуў мяне? Вальнапісанага раніла! Крыкнуў над вухам адзін нумар, якога я ведаў толькі ў твар, а на імя не ведаў. Нехта зараз адпароў ад маіх штаноў прышыты асабовы бінток, адшпіліў мне адзежу і туга абкруціў мне ім нагу. Па голым целе, бруднаватым, што мне чамусь было сорамна, я нагінаўся на бок, каб убачыць рану, ды не мог дастаць вокам. І зноў мне было сорамна, і нібы нейкая крыўда, што ў такое месца трапіла. «Паўзіце, паўзіце!» – загадаў узводны. Я папоўз назад, на рэчку, пад бераг. Зрабілася заціш, да чароднага залпу я ўзняўся паўзці, а тады пайшоў, цягнучы нагу і папіраючыся з аднаго боку шашкаю, а з другога карабінам. Быў рад, што не забіла і што ранены паеду з фронту, але мучыўся і корчыўся, немаведама чаго, болей як трэба, баяўся, каб яшчэ не забіла, не папсавала шчасця. Дык наўмысле павялічваў сваю больку, немаведама перад кім, што во глядзі не чапай ужо мяне. Прапаршчык Валкі шоў міма і спытаўся спагадліва: «Вы ранены? Няўжо ж не?» Па-беларуску і грубіянскім голасам адказаў я, і гэтак было сказана неспадзявана для мяне самога. Валкі не пачуў, ці, можа, не зразумеў, што я сказаў, і пайшоў. Я, мабыць, з гадзіну ляжаў потым пад берагам рэчкі. Адзін, зябнучы і сотню раз атупеўшы, шаптаў: «Калі гэта скончыцца? Калі гэта скончыцца? Калі гэта скончыцца?» Кананада не сціхала, галлё шумам ляцела ў рэчку, часам шлёпаліся ў ваду кулі. Міма мяне адзін раз прабеглі, прыгнуўшыся і гуськом пехацінцы. Адзін зачапіўся за маю раненую нагу. І я дзіка прахрыпеў нешта ад болю. Батарэя маўчала. Потым радасна і дзёрзка бухнула першая гармата, а заскеплены патрон здолелі выцягнуць. За ёю зараз стрэліла другая. Ой, колькі радасці! Батарэя жыве! Батарэя б'ецца! Я не ўлежаў, пасмялеў і пацягнуўся туды, дзе фельчар перавязваў раненых. Паўзу, раптоўна батарэя змоўкла зноў. Маўчыць злавешча. Кінуўся некуды з усіх ног фельчар, за ім санітары. Што? Што такое? Страшна! Нейкае нядобрае маўчанне прайшло скрозь па батарэі. Але во, батарэя зноў бухае толькі патроху, нудна пушчае патрон за патронам. Пляцецца назад фельчар, зусім без шапкі, дужа лысы чалавек. Гляджу, у яго на вачах слёзы. Вальнапісаны! Панура кажа ён мне: «Камандзір наш, царство нябеснае!» І глытнуў, хліпнуўшы, і хрысціцца дробнымі крыжыкамі, абцірае кулаком у ёдзе рыжыя адвіслыя вусы. Я камянею, зразумеўшы страшную праўду. Камандзір быў забіты напавал шрапнельнаю кулею ў лоб, так што прабіла якраз пасяродку звёздку на шапцы. Гэта адзначыў мне фельчар. І я сам падумаў: герою геройская смерць.
Што дзеялася далей на батарэі, я не ведаю. Мяне павялі на перавязачны пункт двое нашых ездавых. Потым яны перадалі мяне нашаму тэлефаністу Пашыну і аднаму лёгка раненаму пехацінцу. Перавязачнага пункта мы не знайшлі і зблудзілі з дарогі. Надыходзіла ноч. Пашын страшэнна мацярыўся, лаяў усе перавязачныя пункты на свеце, і я цяпер не меў нялюбасці да яго кастраміцкай натуры. Ён не хацеў, каб аб ім падумалі, што ён наўмысле ўчапіўся ў раненага, каб не быць пад агнём на батарэі, але кінуць мяне не меў духу. Пехацінец гатоў быў весці мяне хоць да Вільні, каб толькі далей адгэтуль. І ён доўга разважаў аб Богу і аб вялікім граху нашым, мацернай лайбе. Наша матка — зямля, а мы яе так зневажаем. Вось Бог і карае нас. Была ноч, калі мы ўзбіліся на вялікую дарогу. Неба над намі цямнява-сіняе, з зоркамі, паветра ядранае, і хацелася слухаць, успамінаючы ноч і цішу ў родным полі, у спакойным часе. Але, калі я слухаў, мне здавалася, што фронт выцягнуўся дугою, і нямецкія снарады бомкаюць дзесь за Вершбаловым, а ляцяць якраз над намі, толькі высока-высока ў небе, доўга і звонка, ясна, аж прыгожа, як ляцяць. Але сорам за такое хараство і любаванне, а галоўнае ткі страх. Пашын далей не мог, пасадзіў мяне на краі канавы, пацалаваўся са мною і вярнуўся шукаць батарэі. А мы сядзелі з пехацінцам удвух. Увесь час чакалі палону, ён сам баяўся і мяне страшыў, хоць і маўчаў гэты незнаёмы, няведамы мне чалавек. А баяліся кожнага руху навакол, а баяліся цемні і рады былі, што цёмна. Мне стала сцюдзёна. Часам я ўжо троху калаціўся, і ой, як брыдка было, што сядзім, ні туды, ні сюды. Каб толькі ён мяне не кінуў. Аж вось пачулі, што нехта едзе, і пехацінец пацягнуў мяне ў бок ад дарогі на араллю, затаіўшы дыханне, слухалі. Гоман рускі. Пехацінец крыкнуў: «Братцы, стойце!» і пайшоў на дарогу. Гэта ехалі два казакі. Параіўшыся між сопку, яны зрабілі так. Адзін застаўся пры нас, а другі паскакаў на той недалёчкі адгэтуль хутар, адкуль яны ехалі. Ён вярнуўся з нейкаю дашчанаю для пакавання скрынкаю, паставіўшы яе на раскатнік на двух колах і прычапіўшы неяк той раскатнік да свайго казацкага каня. Мяне пасадзілі ў скрынку і, падтрымліваючы скрынку з двух бакоў, павязлі на хутар, што быў далей, наперад па дарозе. На хутары казакі засеклі шашкаю і зварылі, не абсмаліўшы, добрае завадское парася, такое белацелае, тлустае. У склепе натрапілі на пляшку наліўкі, толькі я ўжо не мог ні піць, ні есці. Аж нялюба мне было. Потым, калі я ўжо драмаў, слухаючы хваравітае, мляўкае дрыжэнне ў сваім целе, адзін казак,
а который я их не мог разрознить, стукаў сюды, стукаў па ўсіх кутах, ламаў замкі, знайшоў розныя судзінне і, між іншым, старэнькі мікраскоп. Я чуў, як яны, казакі і пехацінец, гаманілі, што гэта мусіць нейкая шпягоўская прылада. Не пашкадавалі, узбудзілі мяне, каб паказаць мне, бо я ўчоны. Калі я сказаў, што яно такое, казак, які знайшоў, спытаўся, ці дарагая штука, і шчыра ўсцешыўся, што дарагая, і клапатліва шкадаваў, чаму я не вып'ю налівачкі для здароўя. А я толькі чуў, што мне дужа няладна. Выехалі адтуль да свету. Цяпер пасадзілі мяне верхам у казацкае сядло таго казака, што ўзяў мікраскоп. Ён ішоў і вёў каня. А быў добры са мною незвычайна, але мне дужа балела і трасца калаціла. Навакол там і там гарэлі хутары, асвятляючы нашы людскія з конскімі постаці, а дарога была зусім пустая. Толькі дзесь па другой дарозе грукатала, адступаючы, руская батарэя ці, можа, абоз. Часам бліскаў нямецкі пражэктар і каротка стракатаў наш ці не наш кулямёт. А мы ўсё паціху сунуліся. Казакі прывязлі мяне ў палявы шпіталь, суседнія з нашай дывізіі, далёка ўлева, што мяне дужа здзівіла, як мы маглі сюды трапіць, калі ўсе, здаецца, ехалі проста назад. Было вёрст 10 ці болей улева ад той дарогі, па якой наступала наша батарэя.